Калі на мяне і на іншых беларусак нападае і абражае лукашэнкаўская прапаганда, мне смешна і грэбліва адначасова. Гэта заўсёды было уласціва рэжыму і яго так званаму лідару. Хай вараць боршч, смажаць котлеты, ваша справа нараджаць дзяцей, канстытуцыя не пад жанчыну. Гэта прыкра, але і чакаць іншага ад гэтых людзей не варта. Але апошнім часам я чую і бачу тую ж рыторыку, тыя ж фразы ад мужчын, якія самі знаходзяцца ў эміграцыі, якія з іх слоў таксама пацярпелі ад рэжыму. Сярод іх ёсць нават і тыя, хто нібыта прадстаўляе беларусаў на розных пляцоўках кшталту каардынацыйнай рады. І ў гэтым выпадку я адчуваю злосць і пачуццё сораму. Я злуюся, таму што абражаюць не толькі мяне, але і многіх іншых жанчын. Гэта робяць у тым ліку і мужчыны, так званыя змагары з рэжымам, якія дзейнічаюць з гэтым жа рэжымам аднымі метадамі. Я адчуваю злосць і сорам за тых, хто распальвае варожасць, ненавісць адзін да аднаго, хто ператварыў свае соцсеткі і старонкі ў рэкі памыяў, хто піша там каментары, абражаючы і мяне, і многіх беларусак. А для тых, хто забыўся, хачу нагадаць, якую ролю заўсёды і асабліва ў 20-м годзе адыгрывалі менавіта жанчыны. Колькі стварылі ініцыятыў, важных і патрэбных, якую ролю адыгрываюць і цяпер менавіта жанчыны ў барацьбе з рэжымам. Не спыняюцца, працягваюць кожны дзень ісці да перамогі, ствараюць, натхняюць. Менавіта жанчыну беларуску прызнае ўвесь цывілізаваны дэмакратычны свет як нацыянальнага лідара Беларусі. Я хочу адказаць тым, каму не дае супакой моя сям'я і мой статус жонкі. У мяне выдатныя адносіны з маім мужам. Мы давяраем і паважаем адзін аднаго. Мы на роўных з ім як у сям'і, так і ў працы. У Абба я адказваю за свае напрамкі дзейнасці. Працую дакладна не менш, чым ён, або іншыя чальцы каманды. Абба – гэта неад'емная частка майго жыцця. Я прыдумляю і ствараю свае праекты ў Абба. Адным з іх з'яўляецца Free Belarusian Business Award – конкурс для беларускіх бізнесаў. Таксама цяпер у распрацоўцы экспа для беларускіх бізнесаў за мяжой. А яшчэ я адчуваю пачуццё сораму за тое, што некаторыя мужчыны, якія абражаюць жанчын, яшчэ і прэтэндуюць альбо ўжо прадстаўляюць беларусаў у розных ініцыятывах, грамадскіх арганізацыях, у тым ліку палітычных. Нам, жанчынам, нельга дапускаць такога стаўлення да сябе, калі мы хочам будаваць нармальнае грамадства і свабодную дэмакратычную дзяржаву. Мы не павінны з гэтым мірыцца і будзем адказваць на такія дзеянні. Для гэтага ў нармальных краінах існуе закон і адпаведныя інстытуты абароны праў жанчын. Калі мы бачым такія выпадкі, нам трэба разам адказваць, як спыніць гэта. Сіла і мудрасць з'яўляюцца тады, калі мы аб'ядноўваемся. І я не збіраюся апраўдвацца перад такімі людзьмі за тое, што я яшчэ з'яўляюся жонкай і маці, за тое, што я самастойна прымаю рашэнні, за тое, што працую і зарабляю на роўных з мужчынамі. У нашай асацыяцыі шмат годных, моцных, мэтанакіраваных і паспяховых жанчын. І я па-сапраўднаму ганаруся імі. Мы аб'ядноўваемся і робім класныя праекты разам. Мы, беларускі, дастойныя добра выглядаць, добра зарабляць, быць паспяховымі ў бізнесе і сацыяльных праектах, прадстаўляць нашу краіну на міжнародным узроўні, рабіць усё, каб вярнуць сваю радзіму і ганарыцца, што мы беларусы. І мы працягваем гэта рабіць, застаючыся пры гэтым выдатнымі жонкамі, маці і сяброўкамі. У мяне эканамічная адукацыя, я скончыла БДЭУ, некаторы час я працавала на дзяржаўнай службе. Потым я працавала ў сферы нерухомасці, здала экзамен і атрымала атэстат рыэлтара. Пэўны час працавала намесніцай дырэктара ў буйной кампаніі-забудоўшчыку. Паралельна я ажыццяўляла свае ўласныя бізнес-праекты ў сферы нерухомасці. Я купляла, прадавала, здавала ў арэнду як прыватную, так і камерцыйную нерухомасць, як у Беларусі, так і па-за яе межамі. Мая кар'ера і мой бізнес былі досыць паспяховымі. Але ў канцы 20-го года я была вымушана пакінуць Беларусь праз сваю грамадскую пазіцыю, а таксама удзел у акцыях пратэсту мяне і майго мужа. У Польшы ў мяне быў выбар – пайсці працаваць па таму ж профілю, што і быў у Беларусі, або займацца грамадскімі сацыяльнымі праектамі. У нашай сям'і быў дастатковы фінансавы запас, і мы маглі дазволіць сабе нейкі час займацца праектамі па падтрымцы беларусаў. Было балюча глядзець, як бізнесмены пераязджаюць у Польшу і ідуць працаваць у наём, баяцца адчыніць бізнесы, баяцца нічога новага. Мы вырашылі, што павінны дапамагчы такім людзям. Пачалі знаёміць бізнесы паміж сабой, арганізоўваць мерапрыемствы,
нетворкінг. З'явіліся ідэйныя людзі побач, і ўсё перарасло ў сур'ёзную прафесійную дзейнасць. З'явілася каманда аб'яднаных агульнай ідэі людзей, якія не хацелі мірыцца з дзеяннямі рэжыму, а хацелі дапамагаць і развіваць бізнес для яго захавання і будаўніцтва ў будучыні незалежнай і дэмакратычнай Беларусі. Увогуле менавіта гэтым мы цяпер і займаемся. І мы верым, што можам дасягнуць яшчэ большых поспехаў. Мы ведаем, што ў нас для гэтага ёсць сілы і магчымасці. АББА з'яўляецца унікальнай беларускай бізнес-асацыяцыяй. Па-першае, АББА адзіная сапраўдная беларуская бізнес-асацыяцыя па-за межамі Беларусі. То бок такая, сябрамі якой могуць быць выключна юрыдычныя асобы, бізнесы. Па-другое, АББА адзіная беларуская нацыянальна арыентаваная бізнес-асацыяцыя ў свеце. АББА робіць працу на карысць Беларусі і дзеля будучыні Беларусі. Нашай канчатковай мэтай з'яўляецца стварэнне арганізацыі накшталт American Chamber of Commerce. То бок беларускай асацыяцыі, якая будзе мець свае філіялы ва ўсіх краінах свету і якая будзе гатова падтрымаць перамены ў новай Беларусі. Усё справаводства АББА вядзецца па-беларуску. АББА наймае выключна беларускіх спецыялістаў і стараецца даваць працу беларускім фірмам. Па-трэцяе, АББА адкрыта падтрымлівае дэмакратычны рух і ўдзельнічае ў розных грамадскіх ініцыятывах. Па-чацвёртае, АББА публічна падтрымлівае санкцыйную палітыку супраць рэжыму Лукашэнкі. Гэта з'яўляецца адной з асноўных прычын канфлікту некаторых асобаў і арганізацый з АББА. Па-пятае, АББА публічна заклікае да акрэдытацыі беларускага бізнесу за мяжой. АББА робіць унікальныя рэчы на карысць Беларусі і іміджу сумленнага беларускага бізнесу. У АББА створаны кодэкс бізнес-этыкі, і АББА прызывае ўсіх бізнесоўцаў прытрымлівацца высокіх этычных стандартаў вядзення бізнесу. Гэта значная частка нашай працы, паколькі мы з'яўляемся міжнароднай асацыяцыяй. У яе цяпер уваходзяць бізнесы з беларускімі каранямі з 9 краін свету. І мы ведаем, што гэта толькі пачатак. Ніхто з каманды не вырашыў, што менавіта АББА павінна прадстаўляць інтарэсы беларусаў. Мы прадстаўляем інтарэсы толькі сваіх сяброў. А далучацца да нас ці не, гэта дабравольная справа кожнага. Калі бізнес бачыць для сябе ў гэтым сэнс, магчымасць рэалізаваць свае інтарэсы альбо хоча проста нам дапамагчы, то мы вельмі рады і будзем рабіць усё, каб апраўдаць давер. АББА не прэтэндуе на статус манапаліста. Ва ўсім свеце існуюць паралельна мноства бізнес-асацыяцый. І гэта нармальна. АББА адрозніваецца тым, што ў камандзе выключна ідэйныя людзі. Як правіла, якія маюць статус міжнароднай аховы ці уцекача. Сёння на фултайм у камандзе працуе 9 чалавек, 4 з іх уваходзяць у праўленне асацыяцыі. І, дарэчы, з гендэрнай роўнасцю ў камандзе ўсё добра. Жанчын пакуль большасць. Наша каманда маладая і амбітная. Сярод нас шмат прафесіяналаў найвышэйшых узроўню, якія валодаюць класнай экспертызай у многіх сферах і галінах. Прыватны бізнес, праца з буйнымі міжнароднымі кампаніямі, такія як Сусветны банк, МВФ, Еўракамісія, палітычныя структуры, урадавы сектар. Пры гэтым мы ўсе нацыянальна арыентаваныя людзі, зараджаныя на стварэнне інстытутаў і структур, якія дапамогуць будаваць новую незалежную дэмакратычную Беларусь. Мы бярем лепшы міжнародны вопыт пабудавання бізнес-асацыяцый. Таму ў нас шмат паездак, удзелу ў навучальных і ментарскіх праграмах. Міжнародны вопыт і лепшая практыка нам неабходна як паветра цяпер. І ўся наша каманда нацэлена на тое, каб мяняць свет навокал нас. АББА працуе і рэалізуе некалькі напрамкаў падтрымкі. У тым ліку аказанне дапамогі і тым беларусам, якія робяць першыя крокі ў бізнесе. У нас на сайце ёсць мануалы, дзе падрабязна распісана, што трэба для таго, каб пачаць бізнес за мяжой. Ёсць асобныя рэкамендацыі, як адкрыць бізнес у Польшы, Літве, Латвіі і Эстоніі. Таксама мы правялі і працягваем праводзіць шматлікія семінары на базавыя тэмы пры адкрыцці і пачатку бізнесу. Гэта рэгістрацыя кампаній, карпаратыўнае права, наём працаўнікоў, выплата падаткаў і мноства іншых. З імі вы можаце азнаёміцца на нашым YouTube-канале. Конкурс з'яўляецца працягам і часткай гэтай падтрымкі. Мэта конкурсу не толькі выдаць прызы пераможцам, але і падтрымаць усіх удзельнікаў. У першую чаргу медыйна.
даць магчымасць распавесці аб сваім бізнесе шырокай аўдыторыі, знайсці з дапамогай пляцоўкі конкурсу кліентаў, партнёраў, інвестараў. У лістападзе мы правядзём другі этап конкурсу, і ў ім могуць прыняць удзел бізнесы, якія зарэгістраваныя пасля жніўня 2020 года. То бок гэта па сутнасці таксама зусім малады бізнес, які робіць першыя крокі ў вельмі няпростых умовах і толькі замацоўвае свае пазіцыі на замежных рынках і таксама часта мае патрэбу ў падтрымцы. Такія гісторыі поспеху часта натхняюць іншых беларусаў на адкрыццё свайго бізнесу, надаюць веру ў сябе і зніжаюць страхі перад адкрыццём сваёй справы ў эміграцыі. Конкурс таксама натхняе многіх паспяховых бізнесменаў беларусаў на падтрымку тых, хто толькі робіць першыя крокі ў бізнесе. У гэтым і ёсць галоўная мэта конкурсу. Сябры, дзякуй за ўвагу. Мы плануем рабіць такі фармат перыядычна, таму чакаем вашых новых пытанняў.